Лёс Полацка падобны да многіх іншых старажытных сталіцаў ва ўсім свеце. Уздым, веліч, слава. Потым часы змяняюцца, прыходзяць новыя эпохі і дзяржавы, новыя сталіцы. Кіёта, Токіо, Кракаў, Варшава, Масква, Петербург, Полацак, Новагарадак, Вільня, Менск. Галоўнае, каб не знікла памяць, бо гісторыя народа – аснова, на якой грунтуецца ягоная будучыня. А дзяржаўная традыцыя – аснова, на якой будуецца дзяржава сучасная. З памяццю пра Полацак у сучаснай Беларусі не найгорш, хоць магло быць і значна лепей. Полацак паступова, але няўхільна займае адпаведнае яму належнае месца ў гістарычнай нарацыі незалежнай Беларусі. Уваходзіць у школьныя падручнікі па гісторыі як найстаражытны беларускі горад і сталіца першай беларускай дзяржавы. Гэта прызнаюць нават лукашэнкаўскія ўлады і сам дыктатар. Да такіх падыходаў не прывыклі яшчэ за межамі Беларусі. Неяк на гістарычным кангрэсе ў Кракаве адна пані з Літувы, кандыдат навук, здзівілася і нават задала пытанне, ці сапраўды я лічу Полацак сталіцай першай беларускай дзяржавы. Дыскусія спынілася пасля адказу пытаннем на пытанне. А чыёй, на вашу думку, калі не беларускай? Полацк перажыў незвычайна багатую, важную, цікавую, часамі трагічную, велічную гісторыю. Ад сталіцы сярэднявечнай беларускай дзяржавы да буйнейшага эканамічнага і культурнага цэнтра ў Вялікім княстве літоўскім. Панішчаны маскоўскай акупацыяй 16 стагоддзі страціў сваю найвялікшую каштоўнасць – бібліятэку Сафійскага сабора з кнігазборам, пачатым яшчэ ад 11 стагоддзя. Як, калі і чаму менавіта ў Полацку ўзнік першы на беларускіх землях дзяржаватворчы цэнтр? Што робіцца для таго, каб падняць статус горада сёння ад райцэнтра да культурнай сталіцы краіны? Як ідзе гэтая справа? Пагаворым і паглядзім усё на месцы ў слаўным горадзе Полацку. Полацак, несумненна, самы стары беларускі горад, як па летапіснаму ўпамінанню 862 года, так і па археалагічных даных. У 10-11 стагоддзях адно з паселішчаў племяннога саюзу крывічоў пачало разрастацца, развівацца і пераўтварацца ў цэнтр эканамічнага, а што за гэтым ідзе і палітычнага жыцця. Чаму менавіта Полацак быў першым, апярэдзіў іншых? Прычына таксама відавочная. Размяшчэнне на буйным гандлёвым шляху радняга сярэднявечча, знакамітай дарозе з варагаў у грэкі. Ды не абы ў якім месцы, на водападзелах, там, дзе рачныя караблі перацягваліся волакам з адной воднай сістэмы ў другую, з рэчак Чарнаморскага басейна ў Балтыйскі і наадварот. Полацак кантраляваў, абслугоўваў волакі і багацеў на іх. А потым паступова пашыраў кантроль над дарогай па заходняй дзвіне ажно да Балтыйскага мора, пакуль вусце гэтай ракі не асядлалі інфлянскія немцы ў пачатку 13 стагоддзя. Полацкае княства супернічала і вяло войны з кіеўскай дзяржавай. У часы знакамітага Ўсяслава Чарадзея Полацак дасягнуў найбольшай магутнасці. Горад разрастаўся, займаў усё новыя вакольныя землі, пачалося будаўніцтва Сафійскага сабора, узнікла ўласная архітэктурная школа, вяршыня якой стала ўзвядзенне Спаса Преабражэнскага храма ў Сельцы. Яго заснавала святая Ефрасіння Полацкая, а збудаваў дойлід Іаан. Ефрасіння замовіла выбітнаму ювеліру Лазару Богшы на прастольны крыж, які стаў галоўнай святыняй Беларусі. Страчаны ў пачатку германа-савецкай вайны у 1941 годзе, адноўлены ў 1997, крыж захоўваецца там, дзе належыць у храме. Яшчэ не знікла надзея адшукаць арыгінал. Пасля здабыцця Беларусю незалежнасці Полацак павольна, але няўхільна пачаў займаць належнае яму месца ў гісторыі краіны як сталіцы першай беларускай дзяржавы. Ствараюцца новыя музеі, будуюцца помнікі, адкрыты Полацкі універсітэт. Складваецца ўражанне, што самы старажытны беларускі горад
праз некаторы час зноў стане сталіцай краіны, толькі не палітычнай, але культурнай. Вось тут у гэтым месцы быў старажытны цэнтр Полацка, адсюль пачыналася беларуская дзяржаўнасць. Чаму тут, чаму менавіта ў Полацка? Тут невялікая рэчка Палата упадае ў заходнюю дзвіну. Вось яна, заходняя дзвіна, вельмі ажыўленая транспартная гандлёвая магістраль у раннім сярэднявеччы, знакаміты шлях з варагаў у грэкі, і, натуральна, на пэўных адрэзках гэтага шляху ўзнікалі буйныя цэнтры. Полацк заснавалі крывічы, племя, якое прыйшло з поўдня, славянскае племя перамяшалася з мясцовымі балтамі, так атрымаліся крывічы. Хіба самая вялікая трагедыя для ўсёй нашай гісторыі тое, што не ацалелі полацкія летапісы, але гэтая дзяржава была настолькі вядомая і магутная, што пра яе вельмі шмат пісалі іншыя летапісы. Найперш кіеўскія, новгародскія летапісы пісалі пра гэты Полацк. Вядома, што ў 10 стагоддзі, першыя згадкі яшчэ стагоддзя з 9 паходзяць Полацка. В 10 стагоддзі тут сядзеў князь Рагвалод, які прыйшоў з-за мора. І гэта такое пацверджанне нарманскай тэорыі паходжання дзяржаўнасці на тэрыторыю ўсходніх славянаў. Трэба сказаць, што значэння не мела этнічнае паходжанне князя у тыя часы. Галоўная задача феадальнай дзяржавы – гэта дамова паміж падданымі людзьмі і княжскай уладай. Сяляне, купцы, рамеснікі плацяць князю за тое, што ён ім забяспечвае абарону ад знешніх ворагаў і падтрымлівае правапарадак у краіне. Тут былі багатыя людзі, которые маглі сабе дазволіць шчодра аплочваць гэтыя княжскія паслугі і яго палітыку, у тым ліку замежную. І увайшла ва ўсе летапісы, старажытныя летапісы, прыгожая легенда, аснавана на праўдзівых фактах пра Рагнеду, якая адмовіла вялікаму князю, тады яшчэ князю Новгародскаму Владзіміру у шлюбе. І па той прычыне, як запісаў летапісцы сярэднявечныя укладалі ў вусны герояў нейкія выказванні, якія не зусім дакладныя, але яны не супярэчаць агульнай канве гэтага гістарычнага аповеду, што не хачу разуці Рабыніча, а Яраполка хачу, вялікага князя Кіеўскага. Владзімір штурмам захапіў Полацак, згвалціў Рагнеду на вачах братоў і бацькі, іх забіў, забраў да сябе ў Кіеў, стаў вялікім князем кіеўскім, і запачаткавана была дынастыя новая. І в адзін момант Рагнеда хацела забіць свайго крыўдзіцеля, сваёй сям'і, забойцу, але вялікі князь Владзімір уратаваўся, выслаў Рагнеду з сынам назад у Беларусь, горад Ізяслаў, это вядома, туды стаў яго сын полацкім князем. І з таго часу полацкае княства вельмі моцна варагавала з князямі кіеўскімі. Это была самастойная дзяржава. Яшчэ раз паўтараю, эта дзяржава базавалася на міжнародным вялікім гандлі. Яна была на гэтай дарозе і кантраліравала больше або меншы адрэзак этой дарогі. Былі часы, яна кантраліравала всю заходнюю дзвіну да Балтыйскага мора, пакуль там не з'явіліся ў канцы 12-го, пачатку 13 стагоддзя немцы, інфлянскія немцы, которые занялі частку гэтага шляху. Ну і натуральна, эта багатая дзяржава магла сабе дазволіць такія помнікі, такія будовы, як, напрыклад, Сафійскі сабор у Полацку, трэці сабор сярод усіх усходнеславянскіх плямёнаў і земляў, першы у Киеве, другі вялікім Новгарадзе, і амаль адразу будуецца князем Усіславам Чарадзеем гэты Полацкі Сафійскі сабор, які не ацалеў. Зараз мы бачым яго увасабленне веку 18-го. Ён быў зарваны Петром I расійскімі войскамі ў 1710 годзе, але стаіць на вышыню 4 метраў. В некаторых месцах ацалелі сцены 11 стагоддзя праўдзівага сабора. Менавіта адсюль, з гэтых мясцінаў, пачынаецца гісторыя дзяржаўнасці Беларусі, і самае цікавае, што гэта прызнаюць нават сучасныя лукашэнкаўскія ўлады. Гэты помнік у Полацку, што праўда, на скрыжаванні вуліцы Кастрычніцкай з вуліцай Фрасіні-Полацкай, сведчанне таго, што у Беларусі нават сярод улады часоў Лукашэнкі распаўсюджваецца перакананне пра тое, што Полацкае княства было пачаткам беларускай дзяржаўнасці, і не проста было пачаткам, а было вялікай дзяржавай. Гэты помнік пастаўлены ў 2007 годзе князю Всеславу Барчыславовичу, знакамітаму Всеславу Чарадзею. Калі паглядзець на гэты помнік па кампазіцыі, па форме, ён прыпамінае
помнік імператору Петру I у Петербурзе. Написано на таблицы что-то «Великий князь Полоцкий». Ввогуле, Всеслав Чародзей быў настолькі яркай асобай і так высока узняў значэнне сваёй дзяржавы, што яго асоба нават пры незахаванасці, поўнай адсутнасці полацкіх летапісаў, якія не захаваліся, адлюстравалася ў крыніцах тагачасных, у летапісах кіеўскіх і іншых. Это была настолькі значная, яркая, буйная асоба, што пра яго кіеўскія летапісцы пісалі больш, чым пра нават сваіх вялікіх князёў кіеўскіх. Лёс гэта чалавека незвычайны, все мы яго ведаем, яго лічылі чарадзеем, нібыта ён пераўтараўся ў ваўка. Відаць, магчыма, з-за таго, што вельмі быў хуткі ў перамяшчэннях. Лёс быў вельмі цяжкі, пакручасты, але ён рэальна стараўся зрабіць Полацк лідарам у сходнеславянскім свеце. Менавіта ён збудаваў знакамітую Полацкую Сафію, трэці храм мудрасці Божай у праваслаўным свеце. Ён княжыў з 1044 па 1101 год, дажыў да самага пачатку 12 стагоддзя, губляў княства, трапляў палон. Каля 7 месяцаў быў вялікім князем кіеўскім, яго выбралі кіеўляне. Але все-таки кінуў гэты Кіеў, вярнуўся ў Полацк, зноў страціў дзяржаву, зноў яе вярнуў. І все жыццё прайшло ў змаганні, все жыццё палачане захавалі вернасць свайму князю. Вялікі багаты горад на буйным гандлёвым шляху, моцная дзяржава, канцэнтрацыя багатых людзей, канцэнтрацыя адміністрацыі княжскіх інстытутаў, несумненна, павінны былі прывесці да проста росквіту культуры. І так сталася ў Полацку невыпадкова, якраз у 11-12 стагоддзях. Сафійскі сабор 11 стагоддзя. Буйнейшая ў краіне рукапісная бібліятэка пры Сафійскім саборы. Полацкая архітэктурная школа з Дойленам Іанам. І выбітная жанчына, асветніца, першая святая праваслаўнай царквы, святая Ефрасіння Полацкая, княжна Працлава, якая адмовілася ад свецкага жыцця, добраахвотна пасвяціла сваё жыццё духоўнасці, пайшла ў манастыр, яна заснавала першую хіба в Еўропе, можа адну з першых в Еўропе школ для дзяўчынак. Яна заснавала манастыры жаночы, мужчынскі. Менавіта яна замовіла выбітнаму ювеліру Лазару Богшы крыж, які часам называюць крыжом Ефрасіні Полацкай. Менавіта яна ініцыявала у сельцы будаўніцтва Спаскага храма. Сабор — это шэдэўра архітэктуры, у якім захавалася, дарэчы, яе келля і, магчыма, яе выява на фрэсках на сцяне гэтага манастыра. І цяжкае непростае жыццё гэтай асветніцы, яно в асноўным пераказана ў жыцці святой, але это вельмі сумнівная крыніца, таму што жыцці святых, створаныя царквой, яны вельмі шмат утрымліваюць фантазіі. Але вядома, што яна памерла в Іерусаліме, потым знаходзілася мошчы парэжскі ў Кіева-Пячорскім манастыры, была перанесеная ў Полацк, і сёння да сённяшняга дня яна знаходзіцца ў Полацку. Эта святая вярнулася ў Полацк. Часта можна пачуць, што Беларусь — это жаночая краіна, што Беларусь трымаецца на жанчынах. Я з гэтым абсалютна згодны, і хіба так было заўсёды ад самага сярэднявечча. У Полацку паміж 2000 і 2012 годам былі пастаўлены 4 помнікі, звязаныя з пачатковай гісторыяй Беларусі, з полацкім княствам 11-12 стагоддзя. Гэты помнік 5, пастаўлены ў 2017 годзе, адкрыты ўрачыста 2 верасня 2017 года, які ўпрост прысвечаны, і надпіс пра гэта сведчыць: Полацк — калыска беларускай дзяржаўнасці. Это сведчыць пра тое, што нават ідэалогія рэжыму Лукашэнкі прызнае відавочны факт, які беларускія гісторыкі даказваюць шмат гадоў, лагічны факт, што з Полацка вырастала беларуская дзяржаўнасць. І ўзнікла такая цікавая супярэчнасць у дзяржаўнай афіцыйнай ідэалогіі рэжыму прэзідэнта Лукашэнкі, таму што з аднаго боку сцвярджаецца, што Полацк — это калыска беларускай дзяржаўнасці, 10 стагоддзя. З другого боку сцвярджаецца, што першая беларуская нацыянальная дзяржава ўзнікла 1 студзеня 1919 года. Это была БССР. Атрымліваецца, занадта доўга ж калыхалася эта дзяржаўнасць, больш 1000 гадоў.
Мы яшчэ да канца не ведаем, не ўсведамляем усю гістарычную глыбіню горада Полацка. Вось, напрыклад, маёй гародні пакаленні гарадзенскіх хлапчукоў на Нёмане пад старым мастом выкопваюць у плыткай вадзе артэфакты: гузікі, пярсцёнкі, манеты 19, радзей 18 ці ранейшых стагоддзяў. А палачанін Алесь Аркуш расказваў мне, як у дзяцінстве разам з сваімі сябрамі пры зліцці палаты з дзвіной у рачным іле выкопвалі пярсцёнкі, гузікі, манеты, бранзалеты ажно 12-13 стагоддзяў. Ці шмат хто ведае, што ў 12 стагоддзі Полацк займаў тэрыторыю большую, чым Кіеў, і што дасягнуў памераў таго 12 стагоддзя толькі ў пачатку 20 стагоддзя. Ператварэнню Полацка ў турыстычную і культурную сталіцу краіны перашкаджае супраціў матэрыяла, менавіта чыноўніцкай масы прэзідэнцкай вертыкалі. Добра яшчэ, што ўдалося шмат зрабіць у першыя гады незалежнасці, у тым ліку дзякуючы тагачасным кіраўнікам горада. І цяпер справа ідзе нібыта далей па інерцыі. Стаяць і ставяцца яшчэ помнікі сапраўдным полацкім героям старажытнага Полацка ў розных частках горада, як сцвярджэнне яго гістарычнай значнасці і велічы. Полацкія 12 музеяў, аб'яднаныя ў музейны запаведнік, выклікаюць цікавасць і павагу без усялякай скідкі на правінцыйнасць. Імпульс зададзены, рух ідзе, і яго, як тую пагоню з герба даўняга полацкага ваяводства, не спыніць, не стрымаць.